нешта майструе, нешта складае. Будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: «Любы, сыночак, што ж ты майструеш, сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе? Скрыначка быццам?» Будзе, матуля, гэта карыца. Як пастарэеце з татам абое, вас не прыгнуе есці з сабою. Каля карыца вас пасаджае, после заціркі паналівае. Тата на маму, мама на тату глянулі мовчкі. Хто ж вінаваты? З гэтага часу дзеда старога больш не саджалі каля парога. Так як усюды, у кожнай сямейцы, разам з сабою далі яму месца. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свеце